У полку кадетаў папаўнення. У шэрагі будучых вартавых бяспекі і спакою урачыста прынялі вучняў 28-й брэсцкай сярэдняй школы. На урачыстасці пабывалі нашы корэспандэнты. Чарговое пополнение у кадетском корпусе Брэшчыны. 70 навучэнцаў сярэдняй школы номер 28 областного центра принесли клятву на верность обранному шляху у жыцці. Урачыстасці з гэтай нагоды прошли у актовой зале школы номер 1, куды былі запрошаны бацькі юных кадетаў, бабулі і дзядулі, прадстаўнікі гарадской выканаўчай улады, сілавых структур. Сам кадетскі рух у области уже налічвае 10 гадоў. За гэты год выпускнікі спецыялізаваных класаў у большасці доказалі, што іх выбор у дзяцінстве не быў спантанным. Многія працягнулі вучобу ў военнай акадэміі Беларусі, акадэміі ўнутраных спраў, іншых вучэбных установах праваахоўнай накіраванасці. Не больш, не менш, а толькі прокурорам марыць быць у будучым і юная кадетка Дар'я Терашчук. Я хочу стать прокурором. Вести надо хорошо. Поведение должно быть примерное. И учиться надо на отлично. Ды і педагагічныя калектывы ўпэўнены, што кадэты – гэта своеасаблівая эліта сярод вучняў, якія павінны паказваць усім станоўчы прыклад сваёй вучобай, паводзінамі і метадакіраванасцю ў выбары профессии. Кадетское движение – это прежде всего движение для государства. И кадет – это человек, который душой предан государству. Кадетское выхаванне – гэта таксама і падрыхтоўка будучых кіраўнікоў рознага ўзроўню, упэўнены прадстаўнікі гарадской выканаўчай улады. Городские власти будут всячески поддерживать эти направления. Кадеты – это, наверное, те люди, за которыми, которые будут лежать в основе будущего нашей страны, во всяком случае, государственного управления. Юрий Петлюк, Тигран Акопян, областные новины, Брест.